Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Тэхніка на палетках. Звыш паловы раёнаў Гомельшчыны прыступілі да вясенніх палявых работ. Адзінства ў сумеснай працы. Сёння ў абласным цэнтры прайшоў першы гарадскі суботнік у гэтым годзе. Вясновы лёд – ілюзія бяспекі. Выратавальнікі працягваюць прафілактычныя рэйды на вадаёмах. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Вясенні дзень год корміць. Звыш паловы раёнаў Гомельшчыны прыступілі да вясенних палявых работ. Аграрыям рэгіёна неабходна падрыхтаваць каля 415 тысяч гектараў глебы. Адным з першых у палі выйшлі механізатары Нараўлянскага раёна. Зараз перад палішукамі стаіць напружаная задача – не ўпусціць пагожыя дні і паспець зрабіць усе падрыхтоўчыя да пасяўной работы ў аптымальныя тэрміны. Абстаноўку на палях вывучала Таццяна Піменёнкава. Снег практычна сышоў, значыць, час працаваць. Старт традыцыйны. Аграрыі рэгіёна ўносяць арганічныя, калійныя, фосфарныя ўдабрэнні. Гэта і ёсць старт нумар 1 да масавай пасяўной. На полях экс-базы Крынічная ўжо пачынаецца новы віток жыцця. Зялёная хваля люцэрны на гэтым полі набірае моц на 64 гектарах. Стаўку сёлета робяць на рэкордныя 4 укосы. Для гэтага мародзіць нельга. Мінеральныя падкормы ўжо ў справе. Калій запушчаны, фосфар на падыходзе. Яшчэ і надвор'е спрыяе. Зямля сагрэлася, пазбавілася лішняй вільгаці, але захавала каштоўную ваду для росту. Всего же в хозяйстве будет ярового сева в пределах 6500 гектаров по всему хозяйству, по 3 отделениям. Это будет яровые, зерновые, зернобобовые, кукуруза, картофель, овощные культуры для обеспечения потребностей Ельского консервного завода. Упускать положительные температуры для того, чтобы произвести вовремя работы, мы никак не можем. Азімыя пасевы не проста радок у плане, а стратэгічная лінія. Нягледзячы на выпрабаванне маразамі, прырода паказала сваю стойкасць. Амаль 100% ураджаю саўгаскамбінату «Зара» перажылі зіму. Зараз, калі глеба адтала, аграрыі сканцэнтраваны на яе падкормцы. Першымі пажыўныя рэчывы атрымалі лёгкія землі, тыя, што прагрэліся больш. Работа будет поставлена в дальнейшем по культурам уже по мере вегетации, начала вегетации. Для этого все есть, хозяйство закуплены минеральные удобрения, топливо, техника отремонтирована. Люди провели собрание, рассказали, что почем будет, как работать. И все для этого есть. Я думаю, в 5-дневный срок мы завершим полностью подкормку всех культур на площади 4500 гектар. У Мазырскім раёне сезон сяўбы плануюць пачаць з дакладнасцю швейцарскага гадзінніка. У панядзелак поўны наперад. Фронт работы 3000 гектараў яровых зерневых культур. У планах справиться за наступный тыдзень. Основная, конечно, культура, которая у нас выращивается и как на территории Мозырского, так и Нараўлянского района, это кукуруза и на силос, и на зерно. Поэтому 25 тысяч гектар – это та стартовая площадка, которая будет у нас активно в течение месяца производиться сев. Поэтому все семена имеются, минеральные удобрения на сегодняшний день 70% у нас уже проплачено. Техника на сегодняшний день 97% готовности, поэтому все работаем в штатном режиме. Звыш паловы раёнаў рэгіёна ўжо актыўна ўключыліся ў вясеннія палявыя работы. Аграрыі цэнтральнай і паўднёвай зоны вобласці сканцэнтраваны на ключавых задачах – закрыццё вільгаці, падкормка азімых і ўнясенне ўдабрэнняў. У той жа час у паўночных раёнах, дзе яшчэ захоўваецца снежнае покрыва, гаспадаркі праводзяць работы паэтапна, арыентуючыся на тэмпы сходу снегу і гатоўнасць глебы. Такі дыферэнцыраваны падыход дае магчымасць максімальна эфектыўна выкарыстоўваць умовы надвор'я ў кожнай зоне рэгіёна. Таццяна Піменёнкава, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель». Навядзем парадак на зямлі. Сёння ў Гомелі прайшоў першы гарадскі суботнік у гэтым годзе. Ён аб'яднаў каля 130 тысяч жыхароў абласнога цэнтра. У парку фестывальным сабраліся маладыя гамяльчане, прадстаўнікі грамадскіх арганізацый і прадпрыемстваў горада. Усё дзеля карыснай справы – прыбраць тэрыторыю аднаго з любімых месцаў адпачынку гараджан. Грабаем листья, разбиваем лед, то есть помогаем Гомелю, чтобы он стал чище, экологичнее, чтобы
все передвигались с комфортом. Наш университет очень сильно любит такую деятельность и продвигает ее, поэтому я решил поддержать. Мы пришли сюда со всей группой, чтобы помочь людям навести здесь красоту в парке, потому что это общественное место, здесь ходят люди, теплеет, солнышко, погода хорошая, почему бы и нет. Вот. И решили просто помочь людям. Усяго ў гарадскім суботніку было задзейнічана 220 прадпрыемстваў і больш за 125 адзінак тэхнікі. Мы сегодня вместе с нашими людьми, вместе с нашими семьями, вместе с детьми. Видите, сколько молодежи сегодня принимает участие. Это тоже говорит о том, что наше общество, оно развивается эволюционно, развивается во имя будущего нашего государства. И мы видим, что это действительно нужно. Нужно именно сегодня, именно сейчас, потому что чистота, порядок, благополучие – это действительно уверенность в завтрашнем дне. Дарэчы, суботнікі сёння прайшлі ва ўсіх раёнах Гомеля. Работнікі прадпрыемстваў, камунальных службаў і тысячы неабыякавых гамельчан выйшлі наводзіць парадак у дварах, зонах адпачынку, скверах, на дзіцячых і спартыўна-гульнявых пляцоўках. Першы крок у дарослае жыццё. Напярэдадні Дня Канстытуцыі у пракуратуры Гомельскай вобласці 15 юных беларусаў атрымалі свае першыя пашпарты. На ўрачыстае мерапрыемства гэтыя падлеткі трапілі невыпадкова. Яны актыўныя ўдзельнікі школьных алімпіяд, валанцёрскага руху і грамадскага жыцця. Таксама праяўляюць сабе і ў мастацкай дзейнасці. Я стал полноценным гражданином Республики Беларусь. Это не только статус, но и большая ответственность. Мне очень приятно получить паспорт из рук прокурора Гомельской области. Для меня большая честь получать паспорт в канун Дня Конституции. Я, конечно, пока не определилась с профессией, но я точно знаю, что буду работать в Беларуси и делать все, чтобы Беларусь процветала. После получения паспорта я теперь официально гражданин Республики Беларусь, и у меня есть свои права и обязанности. Галоўны дакумент хлопцам уручыў пракурор Гомельскай вобласці Олег Аўдзей. Для кожнага з удзельнікаў цырымоніі гэты ўрачысты момант сапраўдная мяжа паміж дзяцінствам і дарослым жыццём. Сімвалічна, што разам з пашпартам дзеці атрымалі і памятныя сувеніры. Асаблівую атмасферу мерапрыемству надаў паказ дакументальнай стужкі аб дзейнасці пракуратуры. Торжественное вручение позволяет им более осознанно понять, что они становятся теперь полноправными гражданами нашей страны, что мы должны не только защищать наши законы, но и, конечно, принимать активное участие в развитии нашей страны, в повышении ее благосостояния. Рэспубліканская акцыя «Мы грамадзяне Беларусі» напярэдадні Дня Канстытуцыі праходзіць па ўсёй краіне. Конституция – шчыт мира. У Гомельскім аблвыканкаме прайшоў семінар для ідэалагічнага актыву рэгіёна. Размова ішла аб канстытуцыйных пераўтварэннях у нашай краіне, у прыватнасці пра змяненні 2022 года. Калі рэвізіі падвергліся 85 артыкулаў, уведзены 11 новых, напісаны раздзел па ўсебеларускім народным сходзе. Па сутнасці, апошні рэферэндум заклаў цыкл палітычных рэформ, завяршальным элементам якіх сталі прэзідэнцкія выборы у минулом году. В суверенной истории Беларуси было 4 референдума, когда мы вносили изменения в основной закон страны. Настало время подвести определенные итоги, поговорить об этом с идеологическим активом государственными служащими Гомельщины. Организатором семинара выступила Гомельская областная организационная структура товариства «Веды». В современном мире, в котором много информации, которая поступает из разных источников, необходимо ориентироваться в этих потоках. И только общество знания может обеспечить тех лекторов, тех специалистов, профессионалов своего дела, которые могут доходчиво с примером объяснить, почему такие процессы происходят. У рамках сустрэчы закрануты тэмы традыцыйных сямейных каштоўнасцей, патрыятызму і захавання гістарычнай памяці. Усе гэтыя часткі аднаго цэлага – шчыта, які засцерагае Беларусь перад знешнімі пагрозамі. Свабоднай эканамічнай зонай Гомель-Ратон у 2025-м прыцягнута каля 150 мільёнаў долараў США замежных інвестыцый. Гэта больш 65% ад абласнога аб'ёма. Вынікі работы за год агучылі на выніковай канферэнцыі ў Гомелі. Падрабязнасці далей у сюжэце. Новыя тэхналогіі, праграмнае забеспячэнне, рэзідэнт свабоднай эканамічнай зоны Idea Robotics за год значна прырос у фінансавых паказчыках. Ключавыя кантракты з расійскімі вытворцамі аўтамабільных і колавых дыскаў у актыве і пастаўкі для ўнутранага рынку.
Основные усилия сосредоточены на Минском тракторном заводе. Мы поставляем туда 5 комплексов сварочных для производства кабин. Дзержинский электромеханический завод. Это мы делаем комплексы для производства автобусов. Наши резиденты занимаются самыми перспективными направлениями деятельности на сегодняшний день, которые интересны не только для Республики Беларусь, но и в целом для развития мировой экономики. Это проекты в области роботизации, микроэлектроники, это те самые перспективные направления, которые на сегодняшний день интересны нашим белорусским предприятиям. У ліку лепшых рэзідэнтаў прадпрыемства «Белшклопрам». У 2025-м запусцілі ў масавую вытворчасць аблегчаную бутэльку па тэхналогіі вузкагорлага прасавання з выдзіманнем. Зараз яна паспяхова канкурыруе на айчынным рынку з пластыкавымі аналагамі і бляшанымі банкамі. У планах скараціць выдаткі і аднавіць вытворчасць. Мы планируем немножко улучшить наше производство и обновить непосредственно уже оборудование, которое для нас морально устарело. Будет печь отжига для снятия гидростатического давления. Ну и плюс ко всему мы хотим обновить еще немножко нашу упаковочную линию. Каля 500 новых працоўных месцаў і амаль 7% росту аб'ёмаў прамысловай прадукцыі. Летась свабодная эканамічная зона спрацавала годна, аднак расслабляцца рана. План на 2026 больш напружаны. Нашими резидентами сейчас на разных стадиях реализуется почти 60 инвестиционных проектов. Инвестиции в основной капитал составили 506 миллионов рублей, что на 154% больше по сравнению с 2024 годом. Уровень заработной платы увеличился на 12% и составил 2714 рублей. На сёння ў Гомель-Ратон 60 рэзідэнтаў. Адзін з іх зарэгістраваны ўжо ў бягучым годзе. Гэта цэнтр па абслугоўванні і рамонце авіятэхнікі. Прадукцыя СЭС пастаўляецца ў 45 краін свету, а гэта добры фундамент для планаў на будучыню. Алеся Федарцова, Александр Чернышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». На 97-м кіламетры аўтадарогі М10 працягваецца маштабная рэканструкцыя правай часткі моста праз Днепр. Гэта адзін з самых загружаных участкаў рэспубліканскай трасы. Штосутачна тут праходзіць больш за 7 тысяч аўтамабіляў, значную частку якіх складае вялікагрузны транспарт. Каб мінімізаваць нязручнасці для вадзіцеляў, будаўніча-монтажныя работы арганізаваны ў рэжыме нон-стоп. Усяго на аб'екце задзейнічана 15 падрадных арганізацый і больш за 50 одинок спецтехники. Работы по данному сооружению начались в октябре 2025 года. Сегодня уже выполнены разборка железобетонного пролетного строения на 4 пролетах. Разобраны 4 опоры. Выполнены устройство площадок для устройства новых опор. Ведется параллельно демонтаж металлического пролетного строения. Будут устроены пролетные строения, железобетонные и металлические. На них будет устраиваться бетонная плита, будет проведена гидроизоляция ее, и потом будет устроен пирог из асфальтобетона. Ключевая мэта работ не только обновление конструкций, але и поширение проездной частки с 7 до 10 метров. Новое бетоновое заснаванне забяспечыць высокую опорную здольнасць объекта. Это дазволіць зняць сезонные абмежаванні для великогрузов. Сучасныя тэхналогіі кладкі дорожнага полотна гарантуюць устойлівасць пакрыцця до деформации нават при экстремально высоких температурах. Когда вот праздники, там в основном машины собираются и движение затруднено. А так, ну, будет лучше, конечно. В любом случае будет лучше. Помню, когда 2 моста работало, так оно было поприятнее ездилось, чем сейчас. Тем более зимой, так там вообще сложно. Здача обноўленага аб'екта дасць магчымасць значна павялічыць прапускную здольнасць магістралі М10 і павысіць узровень бяспекі дарожнага руху ў Рэчыцкім раёне. Вясновы лёд – ілюзія бяспекі. Выратавальнікі папярэджваюць, парушэнне правілаў знаходжання на лёдзе можа каштаваць жыцця. Кантроль за бяспекай няспынны. На рэках і вадаёмах праводзяцца рэгулярныя прафілактычныя рэйды. У адзін з такіх адправілася і наша здымачная група. Гул магутнага рухавіка пірання разносіцца па ўсёй акваторыі. Манеўруючы па рацэ, машына неўмысна разбівае ледзяны панцыр. Такая шокавая тэрапія для ракі неабходная. Разбураны лёд не ўтварае затораў і зажораў. Гэта дазваляе адталай вадзе сыходзіць бесперашкодна і засцерагчы рыбакоў ад выхаду на небяспечныя участкі. Это, как говорится, хобби. А тем более, если на пенсии, чем диван на плечах носить дома,
Лучше выйти по льду походить. Словишь, не словишь. Не словишь – рыбе хорошо и рыбакам хорошо. Рыба живая, а рыбакам чистить не нужно или жене. Аднак прафесіяналы глядзяць на гэта хобі сквозь прызму рызыкі. Спецыялісты штодня фіксуюць змяненні структуры лёду. Пад уздзеяннем сонца і цячэння ён становіцца ломкім. У такіх умовах чалавек можа праваліцца імгненна і без папераджальнага трэска. Менавіта таму рэйды праводзяцца ў рэжыме нон-стоп. Лед уже небезопасен, поскольку идет интенсивное таяние в связи с температурой высокой. Но рыбаки, пренебрегая мерами безопасности, все равно идут на лед в погоне за рыбой, забывая о том, что они подвергают свою жизнь опасности. Поэтому ОСВОД и МЧС ежедневно проводят рейды по водоемам, предупреждая рыбаков о недопустимости таких опрометчивых действий. Рэйдавыя групы правяраюць экіпіроўку, наяўнасць выратавальных камізэлек і зачэпаў. Гэтыя простыя інструменты ў выпадку неспадзявальнай сітуацыі дапамогуць самастойна выбрацца на паверхню. Дысцыпліна сярод аматараў зімовай лоўлі расце, а трагічная статыстыка ў Гомельскай вобласці ў гэтым сезоне застаецца на нулявой адзнацы. На сегодняшний день мы видим положительную тенденцию проведения совместных рейдов со всеми субъектами профилактики. В этом году у нас нет трагичных случаев по нашей области Гомельской. Гибели на воде не зафиксировано со льда, но, тем не менее, в предыдущих годах такая статистика имелась. Ратавальнікі нагадваюць, вясновы лёд – гэта ілюзія бяспекі. І галоўная задача такіх рэйдаў зрабіць так, каб сезон падлёднай лоўлі завяршыўся толькі прыемнымі ўспамінамі, а не зводкай здарэнняў. Вікторыя Шахварастава, Уладзіслава Галабокіна, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Час зараджаць стрэльбу. У Гомельскай вобласці 14 сакавіка стартуе вясновы сезон палявання на вадаплаўчую дзіч. Паляўнічы зноў змогуць адправіцца за гусямі і качкамі. А з 21 сакавіка таксама будзе дазволена паляванне на самцоў вальчнэпа. Паводле правілаў, паляванне на гусей і качараў працягнецца до 10 мая. Пры гэтым агульны тэрмін сезона не можа перавышаць 28 дзён, за выключэннем палявання на вальчнэпа. Незаконная добыча диких животных влечет административную или уголовную ответственность, а также обязательное возмещение вреда, причиненного окружающей среде. К примеру, за одну незаконно добытую особь гуся придется возместить вред в размере 30 базовых величин. Обращаем особое внимание охотников на необходимость соблюдения требований и правил безопасности охоты, игнорирование которых, как правило, влечет в том числе и гибели самих охотников. В случае, если у граждан имеется информация о нарушениях правил природоохранного законодательства либо о готовящихся нарушениях, просим информировать Гомельскую областную инспекцию. З 15 мая ў Беларусі пачынаецца таксама паляванне і на самцоў казулі. Гэта адзін з самых папулярных відаў палявання сярод аматараў трафейнай здабычы. Працягнецца ён да 30 верасня. Гэты перыяд абраны невыпадкова. Да сярэдзіны мая рогі самцоў цалкам чысцяцца ад скуры, ператвараючыся ў каштоўны трафей. Зоўпалессе, Сожскі карагод, Берагіня і іншыя брэндавыя фестывалі Гомельшчыны. Штогод прыцягваюць магутны поток турыстаў. У рэгіёне плануюць зрабіць на гэтым акцэнт і развіваць фестывальны турызм. На Гомельшчыне шмат таленавітых людзей, таму культурнае жыццё і афіша заўсёды насычаная. Кожны год з'яўляюцца новыя праекты і іх прыхільнікі. Па выніках 2025 года экспорт культурных паслуг значна вырас, а гэта значыць, што ёсць патэнцыял. С учетом развития программы социально-экономического развития нашего региона, туристическая индустрия, конечно, в приоритете. Мы все слышали поручения главы государства в этом отношении. Конечно, культура является составляющей, курирует работу развития фестивального туризма, развития событийного туризма, развития туризма, в рамках которого посещаются объекты историко-культурного наследия. Именно в этом направлении и будет работать отрасль культуры в рамках государственной программы будущей пятилетки. Дарэчы, у 2026 годзе Гомельшчына будзе сталіцай двух міжнародных фестываляў. Гэта Сожскі карагод, які адбудзецца ў Гомелі, у Ляскавічах пройдзе Зоўпалессе. Міжнародны фестываль – это культурных традыцый. Запланавана і шмат рэспубліканскіх форумаў, у прыватнасці Берагіня, якая збярэ аматараў фальклорнага мастацтва. Гасцей чакаюць у Акцябрскім раёне.
Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.